Катастрофа, Кузік, 2 гадзіны до закрыцця ўчастку, а прагаласавала толькі 10-я частка. Зараз хутенька зоймемся пляну ствараннем, як сабраць людзей на галасаванне. Карацей, Кузік, я за скрынку і ў войска бягом бягу. Салдатаў я лёгка галаснуць прымусіць магу. За тое, што кожны жаўнер галаснуць прыйшоў, у кожную частку прывесці стриптиз-шоу. Са студэнтамі так, хто не галасуе, высяляем з інтэрнату. Тэрмінова за навучанне падвышаем аплату. А хто галасуе, таму кожнаму ў пакой джакузі. І ты таксама што зрабіць, падумай, Кузік. Галасуй, студэнт, галасуй, жаўнер, ты не думай, а тузіку, кузіку вер. А жанчына увогуле не гавары, ідзі на кухню і ціха боршч вары. Галасуй, студэнт, галасуй, жаўнер, ты не думай, а тузіку, кузіку вер. А жанчына увогуле не гавары, ідзі на кухню і ціха боршч вары. А зараз паслухай, Тузік, на што я зрабіў стаўку. Каб забяспечыць на ўчастку патрэбную яўку, трэба тэрмінова пазваніць у морг і запытацца, хто нядаўна памёр. Такім чынам сярод нябожчыкаў новенькіх прызначым адсотак выбарнікаў спакойненька. А смяротнасць перавыконвае план вельмі лоўка, таму галасоўшчыкаў чэрпай хоць рыдлёўкай. Я яшчэ зараз са скрынкай у навінкі зганяю, там таксама электарат шчыльна пражывае. Ну і што трохі псіхі, што і мёдам намазана, кожны з іх таксама галасаваць абавязаны. Галасуюць псіхі і мертвякі, а што рабіць, калі загад такі? Няважна, ты не жывы ці скалечаны, яўка павінна быць забяспечана. Галасуюць псіхі і мертвякі, а што рабіць, калі загад такі? Няважна, ты не жывы ці скалечаны, яўка павінна быць забяспечана. Усе інтэрнаты, псіхушкі і роты вельмі любяць цырк за дротам. Думай, а тузіку, кузіку вер. А жанчына увогуле не гавары, ідзі на кухню і ціха боршч вары. Галасуй, студэнт, галасуй, жаўнер, ты не думай, а тузіку, кузіку вер. А жанчына увогуле не гавары, ідзі на кухню і ціха боршч вары. А зараз паслухай, Тузік, на што я зрабіў рынкай у навінкі зганяю, там таксама электарат шчыльна пражывае. Ну і што трохі псіхі, што і мёдам намазана, кожны з іх таксама галасаваць абавязаны. Галасуюць псіхі і мертвякі, а што рабіць, калі загад такі? Няважна, ты не жывы ці скалечаны, яўка павінна быць забяспечана. Катастрофа, Кузік, 2 гадзіны до закрыцця ўчастку, а прагаласавала толькі 10-я частка. Зараз хутенька зоймемся пляну ствараннем, як сабраць людзей на галасаванне. Карацей, Кузік, я за скрынку і ў войска бягом бягу. Салдатаў я лёгка галаснуць прымусіць магу. За тое, што кожны жаўнер галаснуць прыйшоў, у кожную частку прывесці стриптиз-шоу. Са студэнтамі так, хто не галасуе, высяляем з інтэрнату. Тэрмінова за навучанне падвышаем аплату. А хто галасуе, таму кожнаму ў пакой джакузі. І ты таксама што зрабіць, падумай, Кузік. Галасуй, студэнт, галасуй, жаўнер, ты не думай. Стаўку, каб забяспечыць на ўчастку патрэбную яўку, трэба тэрмінова пазваніць у морг і запытацца, хто нядаўна памёр. Такім чынам сярод нябожчыкаў новенькіх прызначым адсотак выбарнікаў спакойненька. А смяротнасць перавыконвае план вельмі лоўка, таму галасоўшчыкаў чэрпай хоць рыдлёўкай. Я яшчэ зараз са